Вітаю, паважаныя гледачы! З вами Александр Кнырович і атмасфера. Што вы ведаеце пра Беларусь? Гэта краіна, дзе ўсё робіцца для чалавека, дзе вельмі высокі ўзровень сацыяльнай абароны. У нас бясплатная медыцына, адукацыя і ўсе магчымасці для самарэалізацыі. Не тое, што капіталістаў, дзе ўсё толькі за грошы і чалавек нічога не варты. Ці гэта так? А яшчэ мы захавалі нашу савецкую спадчыну, буйныя заводы, што, як мяркуецца, сёння дазваляюць нам ганарыцца краінай. Не тое, што ў краінах Балтыі ці Польшы, дзе паводле прапаганды прамысловасць зруйнаваная, а ў старых цэхах веюць вятры. Увогуле незразумела, як яны там выжываюць, праўда? Без Лукашэнкі, без Мазу, Атланту, Легпраму ды камунаркі. Ці не так? А яшчэ ў нас надзвычай бяспечная краіна. Сёння у нас спецвыпуск. Мы вызначылі пагаварыць пра міфы беларускай прапаганды. А можа быць і не пра міфы. Як вы думаеце? Давайте разбірацца разам. Запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усажвайцеся, як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. І не толькі пра эканоміку. Паехалі! Беларусь – бяспечная краіна, дзе вельмі нізкі ўзровень злачыннасці. А адкуль мы пра гэта ведаем? Звычайна, каб пацвердзіць гэты тэзіс, нам паказваюць нейкае тык-ток-відэа, дзе нехта пакінуў у машыне ключы або ровар, або айфон на прыпынку, і з імі нічога не здарылася. Гэта пераконвае? У іншых краінах іначай? Все знают, что Беларусь впереди всей планеты, да? Ну, по крайней мере, по СНГ. Мы молодцы. Смотрите, просто парк, солнечная батарея, скамеечка и USB-выход, где ты можешь подзарядить свой телефон. Например, вот, смотрите. Ну, это Беларусь. Кто-то оставил телефон, да? Оставили телефон, и никому он не нужен. Просто телефон заряжается от солнечной батареи, да? И люди ходят, кайфуют. Ты не боишься, что что-то украдут или потеряешь, еще что-то. Это вот в Беларуси классно, что большая и классная безопасность у нас. Мне падаецца, такія асобныя прыклады можна знайсці ў любой еўрапейскай краіне. Нават калі на відэо праўда, гэта ўсё ж адзінкавыя выпады. А калі паглядзець на статыстыку, яна кажа зусім пра інше. Беларусь еўрапейскі лідар паводле колькасці зняволеных на душу насельніцтва. У нашай краіне сядзяць крыху больш за 30 тысячаў чалавек. Гэта 345 чалавек на 100 тысячаў насельніцтва. А ў суседзяў? У Польшы 195, у Літве 156 чалавек, то бок у 2,2 разу менш. А калі ўзгадаць Нямецчыну, 68, або Нарвегію, усяго 54 асобы на 100 тысяч, то гэта ўжо ў 7 разоў менш, чым у Беларусі. Чым гэта можна растлумачыць? Апроч схільнасці беларусаў да злачынства. Зразумела, што нас судзяць больш жорстка, але не ў 7 разоў. А цяпер пра самыя цяжкія злачынствы, пра забойства. Мус ганарыцца, што ў нас іх колькасць знізілася да 175 за год. Маўляў, антырэкорд, мы малайцы. І добра было, калі б не колькасць такіх злачынстваў у Польшы. У 24 годзе 480 забойств. Шмат? Але калі зноў пералічыць на 100 тысячаў насельніцтва, то ў Беларусі 1,92, а ў Польшы 1,28, на траціну менш. То бок на 2 забойствы ў Польшы выпадае 3 ў Беларусі ў разліку на насельніцтва. І гэта афіцыйная статыстыка МУЗ Беларусі. А вы кажаце, тэлефон на прыпынку. Але паехалі далей. Мы захавалі фамільнае срэбра, старыя савецкія вытворчасці. Ці значыць гэта, што мы цяпер мацнейшыя за іншых? Вот, напрыклад, 3 латвійскія фармацэўтычныя прадпрыемствы: Олфа, Грындэкс, Капсекс. Калі яны былі заснаваны? 1946, 72 і 1920 гады. То бок у тагачаснай савецкай Латвіі, а трэцяе у незалежнай Латвіі 100 гадоў таму. Але гэтыя кампаніі даўно не належаць дзяржаве. І тым не менш на іх працуюць каля 2,5 тысячаў чалавек. А выручка – 350 мільёнаў еўра. Прадукцыя прадаецца больш, чым у 100 краінах, у тым ліку і ў Беларусі. З чым бы нам гэта параўнаць? Уся вытворчасць фармацэўтыкі ў Беларусі каля 450 мільёнаў еўра ў мінулым годзе. Здавалася, болей,
Але толькі вось насельніцтва Беларусі у 5 разоў больш, чым у Латвіі. І гэта толькі 3 прадпрыемствы ў гэтай рэспубліцы. У Літве ёсць завод «Арлен», які ў 3 разы больш паводле выручкі, чым абодва нашы МПЗ. Ён частка найбуйнейшага польскага канцэрну з выручкаю пад 80 мільярдаў еўра ў 2024 годзе. Такое прадпрыемства і ў Расіі было б 3-м у памеры пасля «Газпрома» і «Роснефці», у 2 разы больш за «Сбербанк». Ёсць завод вытворчасці мінеральнай ваты «Парак», што ў 2 разы больш, чым наш «Гомельбудматэрыялы», які займаецца аналагічнай прадукцыяй. І сярэдняя зарплата там у 3,5 разы вышэйшая, чым у Беларусі. А ёсць Індарама Полімерс Юрап, адно з найбуйнейшых хімічных прадпрыемстваў Літвы, што спецыялізуецца на вытворчасці ПЭТ для упакоўкі. Таіландскія інвестыцыі 2006 год. Выручка 1 мільярд 300 мільёнаў еўра. У Беларусі такіх вытворчасцяў на пальцах адной рукі можна пералічыць. Ці трэба працягваць? У Польшы на 2 заводах МАН выпускаецца амаль у 2 разы больш грузавікоў, чым у Беларусі, а выпуск легкавых аўтамабіляў больш за 200 тысяч штук у год. І гэта сусветныя брэнды. Toyota, Opel ды іншыя. Іх нельга параўноўваць з Белжы. У нас дагэтуль проста збіраюць кітайскую мадэль, выдаючы кітайскія рухавікі за беларускі. І ўсе гэтыя прадпрыемствы, якіх паводле меркавання беларускай дзяржаўнай прапаганды быццам бы няма, неяк функцыянуюць самі, без увагі і указанняў не толькі Лукашэнкі, але і іх мясцовых прэзідэнтаў. І як так выходзіць? Нашыя ж былыя гіганты існуюць толькі за кошт рэгулярных дзяржаўных датацый, генеруюць страты, што пакрываюцца з вашых падаткаў. Яскравы прыклад – МАЗ, які проста ляжыць. Нядаўна чарговы аўтобус згарэў, і зноў як на ліха ў Санкт-Петербурзе. І МАЗ, і Атлант, і Белшына, ды і іншы – гэта ўсё мільярдныя страты. І калі вам скажуць прапагандысты, ну і што, гэта ж нашае дзяржаўнае прадпрыемства, а не іх заходні. Спытайце сябе, якое дачыненне вы, як беларус, маеце да гэтых прадпрыемстваў? Вы выбіралі ім дырэктара, ухвалялі стратэгію развіцця, ці, можа, атрымлівалі дывідэнды? Вспомніце, не, там няма ніякіх дывідэндаў. Гэтае прадпрыемства асабіста Лукашэнкі, а не ваше. Важна разумець, прамысловасць Літвы і Польшчы у разы больш развітая і сучасная, чым у Беларусі. У Латвіі крыху менш, але і там розніца з Беларусі ў дзесяткі адсоткаў. А што далей у нас? Што яшчэ ў нас добра? Бясплатная адукацыя? Ну так яна ёсць і ў Польшы, і ў Літве. У Польшы яна бясплатная для беларусаў, калі вы ведаеце мову на ўзроўні C1. У чым жа дасягненне? Ёсць вельмі істотная розніца. Там няма паняцця адпрацоўвання. Вы за адукацыю нічога не вінныя дзяржаве. Чаму? Бо вашыя бацькі ўжо аплацілі гэтую адукацыю праз падаткі. У дзяржавы іншых грошай няма. Дык чым тут ганарыцца, калі гэта бясплатная адукацыя, гэта стандарт. І я не кажу пра якасць вышэйшай адукацыі. Чаму можа навучыць студэнта відавочна бедны выкладчык? Гэта галіна самага нізкага заробку ў краіне. А ў Літве ёсць мэтавы паказнік. Заробак настаўніка павінен быць у 1,3 разу вышэйшы за сярэдні па краіне. З верасня 2024 года гэты заробак 2871 еўра брутта або 1737 еўра на рукі. Можаце сябе ўявіць? Медыцына – яшчэ адна нізкааплатная галіна. Колькі тут ілюзій? Так, у Беларусі сістэма пабудаваная паводле яшчэ савецкіх лякалаў. Але самая ідэя лячыць толькі ўнутранымі лекамі, каб падняць выручку. Кагосьці ў нас цікавіць здароўе чалавека. З рэйтынгамі тут цяжка, але паводле самага даступнага відаць, Беларусь глыбока ўнізе. 88 месца ў свеце. Польша 76, Літва 16. А ці ўлічвае гэты рэйтынг бясплатныя лекі ў Польшы для дзяцей да 18 гадоў і людзей пасля 65 гадоў? Так, вы здзівіцеся, 3-4 тысячы назваў бясплатна за кошт дзяржавы. І не ў Беларусі, у Польшы. Як яшчэ памерыць сацыяльную абарону? Можа быць, паводле выплатаў беспрацоўным? У Беларусі іх фактычна няма. 40 рублёў на 3 месяцы, а далей
Самі што хочаце. У Літве і Польшы выплаты каля 400-500 долараў у месяц і доўжацца 9-12 месяцаў. Дзе краіна для чалавека, а дзе для Качанавай? Вот понимаете, забота есть о людях, работа есть, учиться возможность есть, социальные гарантии есть у людей. Президент абсолютно правильно выстроил стратегию развития нашей страны. И вот сегодня этот результат. А выплата на дзяцей? У Беларусі аднаразовая выплата пры нараджэнні больше, амаль 1500 долараў, але далей польская і літоўская дзяржавы дзеляць з сям'ёй выдаткі на дзіця. У Літве 140 еўра ў месяц, у Польшы 190 еўраў да 18 гадоў. Для ўсіх. А ўлады Беларусі не лічаць гэта неабходным. Чаму? У мінулым годзе ў Беларусі быў антырэкорд нараджальнасці. І такія параўнанні можна працягваць бясконца. У любой галіне. У сельскай гаспадарцы ураджай і надоі ў Польшы чамусьці значна вышэйшы, а маленькая Літва зарабляе на экспарце сельгаспрадукцыі столькі ж, колькі і Беларусь. І нават у космосе 25 чэрвеня ў космос паляцеў паляк, сапраўдны касманаўт, інжынер, вучоны, астраном Еўрапейскага касмічнага агенства. На 14 дзён з 13 польскімі навуковымі эксперыментамі і 30 адукацыйнымі дэманстрацыямі. Ён сапраўдны касманаўт. А ў нас проста прыгожая касмічная турыстка. Няма аб'ектыўных паказнікаў, паводле якіх Беларусь была б вышэйшая за сваіх еўрапейскіх суседзяў. Нават найслабейшую краіну еўразвязу. На жаль, беларусы нічым не горшыя за палякаў, літоўцаў, чэхаў ці шведаў. Такія ж інтэлігентныя, працавітыя людзі, якія любяць сваю краіну. І няма ніякіх сакрэтаў, ніякіх асаблівых рэцэптаў, якія хаваюць ад нашай краіны. Прыватныя прадпрымальнікі даюць лепшы вынік, чым дзяржаўныя інвестыцыі. А выбарчая дэмакратыя больш эфектыўная за аўтарытарызм. Любая дэмакратыя лепшая за любы аўтарытарызм. Хіба што Сінгапур выбіваецца, але гэта вынятак. І нават там свабода і капіталізм у эканоміцы. Чамусьці. Як у Кітаі, дзе 92% прадпрыемстваў прыватны. Не ведаеце чаму? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз 2 тыдні. Лето.